республикбліка белеларусь адна з самых на прыхжэйшых краень ва ўсім свесе яна была абвешчана незалежнай у 1991 годзе калі ссср распаўся давайте зраўнім гэтыя двесп республикбліцы у беларусі зараз ёсць две дзяржаўных мовы а у ссср іх было ажно чатыры лошча республикбліцы Беарусь зараз состаўляе 207 600сот квадратныхкі километраў плошща ссср со составляла 22 миллионільа четыреста2 тысячи200 квадратных километраў Напрыклад плошча першага места у гэтым топе зараз гэта плошча россии За яе плошча со составляе 17 мільонаў 125 тысяч 191 километр квадратных Насельніцтва ССР у 1991 годзе составляла 286 мільаў сот тысяч чалавек. Насельніцтва Реэсубліцы Беларусь у 2019 годзе состаўляла 9 мільаў семьсот30 тысяч чалавек. Что я магу сказаць после сраўнения? ССР- гэта магутная, вялікая, сільная дзяржава. У ёй ёсць шмат жыхароў. Яна смагла адстаяць свае землі. Яна смагла разграміць ворагаў, ажно на двух войнах. Беларусь. Беларусь гэта вельмі прыгожая, працветаючая страна. У ёй не так многа жыхароў, но і не так іх і мала. У Ёй строяць новыя збудаванні, пра якія зараз я вам і раскажу. размову празбудаванне мы пачнем зРсппублікі Беларусь. Как я і казаў ранее беларусіх гэта вельмі прыхожая краіна. Яна самастойная дзяржава. У ёй ёсць шмат прыгожых будаўніцтвав. Напрыклад, будынак нацыянальным в бібліятэкі. Ён вельмі прыгожай і нагадвае сабой форму шара. Форму шара у якога ёсць вуглы. Таксама каля нацыянальнай бібліятэкі стаіць помнік францыску скарыня. На гэтых фотоздымках выведце сталінскі амфір. Ён быў пабудаваны за некалькі гадоў да вялікай айчыннай вайны, Але ў гады вялікай айчыннай вайні ён быў вельмі пашкоджаны. Зараз яго стыль выглядае вось так. Што я магу сказаць пасля таго, як увідзеў гэтые будаванне. Сцель у іх вельмі прыгожы. Я вялікія. Яны, вялікі, яны полезныя. У мінскі бібліятэкі храніцца шмат кніг. Станінскі самфір нагадвае архітэктуру врыён Сталіна. Ён вельмі прыгожы. У цэлом дызайн добры на 10 балаў. А зараз наша новая рубрика, так ці не? Начнём! Праўда, лі то, што ў савецкім саюзе прадукты, а ў асобсці колбаса была намного на вышэйшым уровне, чым зараз. Гэта праўда, но не ўсё магло бы быць так добра. Проста ў савецкім саюзе было не так шмат магазинаў і каб, піць сабе вельмі вкуснай і добрай прадукцыі трэба было ехаць у мінск у гомель Восьія вялікія центры С состав колбасы быў раней вось такі На 80% процент была говядинана або свініна на 15 процентов было... Былыў белок, а на 5ць5%аў была говядзіна або Свеніна, смотря што было первым У савецкага Саюза было шмат сябраў, напрыклад, Вякабррыытанія і Сеённыя Штаты Амерыцы. Гэтыя страны дапамагалі Савецкаму саюзу ў час вялікай айчыны вайны. У Беларусі таксама шмат сябраў. Адна з іх гэта магутная, вялікая страна, якая па плошчы зараз на першым месце ва ўсім свеце. рассія. У рассію ад, было адпраўлена 80% усяго экспарта Рспублікі Беларусь. абедзвюх краінах было метро. Метро гэта паездзда, якія ходзяць пад зямлёю і б дапамагаюць людзям перадвигацца быстро. Зараз я раскажу пра них. Метро якое было адкрыта ў Маскве, гэта першае метро, якое было адкрыта ў СС. Яно было адкрыта 15 маяна 1935 года. 1955 годзе яно стала носіць імя ленина белрусе метро яно знаходзіцца ў мінску яно вельмі вялікае і единое у нашай краіне усяэднем за прошллы год удзень яно перавозіла 599 тысяч чалавек Гэтае метро было адкрыта 30 июня 1984 года гадавы пасажыропа поток 219 мільаў 290 тысяч чалавек аквапарк Назба аквапарка лібяжа Пра яго мы пагаворым у другім відролікі а на гэтым мой відролік подходит концу спасибо за внимание пока